Ужо больш за 20 гадоў, як не стала заслужанага трэнера СССР па спартыўнай акрабатыцы Владимира Павловича Коркіна. Але памяць аб ім жыве, аб чым сведчыць і традыцыйны турнір, які штогод праводзіцца ў Брэсце. За гады сваёй спартыўнай навуковай дзейнасці Коркін падрыхтаваў шмат майстроў спорту, прызёраў і чэмпіёнаў свету. Ва ўрачыстым адкрыцці чэмпіяната ўзяла ўдзел дачка Владимира Павловича, майстар спорта СССР па спартыўнай гімнастыцы. Если мой отец не был на тренировке, то он писал дома, печатал на машинке, писал книги, программы по акробатике. Очень любил зал. Даже на свой день рождения он приходил поздно после тренировки. Гэты прыгожы від спорту ў турніры прадстаўляюць звыш 100 удзельнікаў з Беларусі, Украіны і Малдовы. У праграме выступленні як мужчынскіх, так і жаночых каманд. Раз в году мы собираем лучших спортсменов из разных стран для того, чтобы в конце года опробовать программу, может быть, где-то улучшить свои качества, как в технике, в артистизме, поделиться своим опытом. И мы очень рады, что к нам приезжают, что нас помнят, и наш город встречает этот турнир очень гостеприимно. Не столькі за спартыўнымі дасягненнямі прыязджаюць у Брэст спартсмены, колькі за абменам вопытам. Не заўсёды ўдаецца выехаць на спаборніцтвы еўрапейскага і сусветнага ўзроўню. А тут ёсць магчымасць сябе паказаць і іншых убачыць. Всю свою жизнь я просто даю спорту. Как бы нет времени там погулять, мы всегда тренируемся. Я в спорте с 4 лет и уже без него я не представляю свою жизнь. На данный момент акробатика – это уже наше почти все. И без нее я не вижу дальше, что я буду делать, если не буду заниматься акробатикой. Акробатика – это то, чем ты занимаешься с детства, и тебе это как-то не хочется бросать. И в будущем это может помочь. Разам з міжнародным турнірам памяці Коркіна праходзіць чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па спартыўнай акрабатыцы, у якім прымаюць удзел мацнейшыя спортсмены краіны. Мы только что вернулись с чемпионата Европы, где наши спортсмены завоевали 10 медалей. Благодаря европейским играм сегодня о таком виде, как спортивная акробатика, заговорили. Ацэньваюцца выступленні шляхам суміравання трох ацэнак за складанасць, за тэхнічнае выкананне і за артыстызм. Хто стане пераможцай, вызначыць трэці фінальны дзень спаборніцтваў. Анастасія Кудзіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».